ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Пан з вами. И с Духом Твоим. Дорогие браты и сестры, віншую вас з великой урочистостью в небоузяття на Святейшей Панны Марии. Сегодня мы собираемся у святыни, щоб дякувати Богу за тую, якою дав нам як маті, яка першая увійшла у небо з тілом і душою, була взята Богом, як узнагорода за тую цнотливость, як узнагороду за то, що вона завсюди, усе своє життя була вірна Небесному Отцу. Кожен з нас, напевно, бере узор з Марії, жадаючи узростати у святості, жадаючи бути як найближей Бога. Сьогодні так само дякуємо Богу за плоди землі. Маті Божая, зельна, яку сьогодні так само Костел означає. Дякуємо Богу за те, що ми маємо що їсти, що Маті Земля, яку Бог благословив, коли ми сіяли зерня, сьогодні приносить той плон. І хай же цей плон буде про нас добре скористаний, і хай же кожен з нас дякує Богу за той хліб. Ахвяра Святої Мші, у якій удільничаємо, складаю у інтенції про здоров'я і Божого благословення для Леоніди у день народження. Сьогодні означає 82-й год народження. Щоб добрий Бог благословив. Щоб ми годно могли скласти эту на святейшую ахвяру, перепросим Бога за наши грехи. Споведаюся Богу Всемогутному и вам, браты и сестры, что сгрешил я ими, думкою, словом, учинком и занятием. Моя вина, моя верная великая вина. Тому прошу найсвятейшую, завсёды Панну Марию, усіх ангелов и святых, и вас, браты и сестры, помолиться за меня до Пана Бога нашего. Нехай змилуется над нами Бог Всемогутный, и, отпустивший нам грехи, доведе нас до життя вечного. Аминь. Пане, смилуйся над нами, Пане, смилуйся над нами, Христе, смилуйся над нами, Христе, смилуйся над нами, Пане, смилуйся над нами, Пане, смилуйся над нами. Gloria in excelsis Deo, Gloria, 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 in excelsis Deo, Gloria, Gloria, хвала на вершинах Богу, а на землі супокой людям доброй воли. Хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе, дякуем Тебе, зеле великой хвалы Твоей. Пане Боже, володару небесный, Боже, Ойче всемогутный, Иезу Христе, Иезу Христе, Gloria,
очей Царь, змилуйся над нами, бо только Ты святый, только Ты наш Пан, только Ты наивысший Иисус Христе, с Духом Святым ухвали Бога Отца, Иисус Христе, Иисус Христе, Gloria in excelsis Deo, Gloria, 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 Gloria in excelsis Deo, Gloria, Gloria, Gloria. Молимся. Всемогутный вечный Боже, Ты взял небесную хвалу, тело и душу беззаганной Панны Марии, Мати Твоего Сына. Просим Тебе, да поможи нам так завсёды імкнуться до неба, каб мы разом з ёю могли атрымаць удзел у вечным шчасці. Праз Пана нашага Езуса Христа, Твоего Сына, які з Тобою живе і владарить у єдності Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Amen. Дух Найсвятейший, так прагну, каб до мяне Ты прийшов. Дух Наймацнейший, мудрейший, радость, спокой для души. Мудростью будь своим детям, бачить сляпым дай Твой свет. Не отдыхай час тревоги, все, что я маю, возьми. Ты, як криница в пустыне, ласкаю для наших душ. Хай моц Твоего оцеления вылечит сердце мое. Читання книги Апокаліпсиса святого апостола Яна. Адчынілася святыня Бога ў небе, і з'явіўся каўчэг яго запавету ў святыні ягонай. І вялікі знак з'явіўся ў небе, жанчына, апранутая ў сонца, і месяц пад ступнямі ног яе. А над яе галавою вянец 12 зорак. Яна была цяжарная, крычала ад болю і пакут парадзіхі. І з'явіўся другі знак у небе. Вось вялікі вогняны цмок з 7 галавамі і 10 рагамі, а над галавой яго 7 дыядэм. І хвост ягоны змятае траціну зорак нябесных і кідае іх на зямлю. Стаў цмок перад жанчынаю, якая павінна была нарадзіць, каб пажэрці дзіця, як толькі народзіць. І нарадзіла яна дзіця мужскога полу, якое павінна было пасвіць усе народы жалезным жазлом. І дзіцё было забрана ад яе да Бога і да ягонага трона. А жанчына уцякла ў пустыню, дзе ёй было падрыхтавана месца Богам. І пачуў я голас моцны, які казаў у небе:
Цяпер настала збаўленне, і сіла, і валадаранне Бога нашага, і ўлада Христа Ягона. Гэта Слова Божае. Королева стала праворуч тебе. Королева стала праворуч тебе. Королева стала праворуч тебе. Упригоженная золотом с афиру. Королева стала праворуч тебе. Погляди, дочка, послухай и схили свое ухо. Забудь народ свой и дом твоего отца. Король прагнет твоей пригожости, бо он твой пан, поклонися ему. Королева стала праворуч тебе. Полная славы выходит дочка короля, оденье вышито золотом, у вышитым оденье ведут яе до короля. С ёю дзяўчаты сяброўкі яе ўваходзяць да яго. Королева стала праворуч тебе. Вядуць іх з радасцю і ў захапленні, уваходзяць яны ў каралеўскі палац. Замест айцоў твоих будуць твае сыны. Ты установишь их владарами по всей земли. Королева стала праворуч тебе. Читання першого послання святого апостола Павла до Коринтянам. Брати, Христос воскрес з мертвих, першинець сярод тих, які заснули. Покольки праз чоловіка прийшла смерть, так праз чоловіка і воскрешення мертвих. Бо як у Адамі усі помирають, так і у Христі усі будуть оживлені. Кожний у свій час. Перший Христос, потім тие, хто належить Христу падчас прыйсця Ягонага. Канец настане тады, калі Ён перадасць валадарства Богу і Айцу, калі знішчыць усялякае панаванне і усялякую ўладу і сілу. Бо трэба, каб Ён валадарыў, пакуль не пакладзе ўсіх ворагаў пад ногі свае. Як апошні вораг будзе знішчана смерць, бо ўсё пакладзена пад ногі Ягоныя. Калі ж скажа, што ўсё падпарадкавана, то відавочна за выключэннем таго, хто падпарадкаваў яму ўсё. Гэта Слова Божае. Дякую Пану Богу. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Мария
взята на небо, радуются хоры анgelов. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пан з вами. Читання Святого Євангелія паводле Луки. Собравшися, Мария в тыя дні паспяшыла ў горную краіну, у горад Юды. Яна ўвайшла ў дом Захарыі і прывітала Альжбету. Калі Альжбета пачула прывітанне Марыі, узварухнулася дзіцятка ва ўлоне яе, і напоўнілася Альжбета Духам Святым. Яна ўсклікнула моцным голасам і сказала: «Благословленная ты між жанчынамі, і благословлены плод улоння твайго. Адкуль мне гэта, што маці пана майго прыйшла да мяне? Бо калі голас прывітання твайго загучаў у вушах маіх, узварухнулася радасна дзіцятка ва ўлонні маім. І шчаслівая тая, якая поверила, што споўніцца сказанае ёй панам. І сказала Марыя: «Велічае душа моя пана, і ўзрадаваўся дух мой у Богу маім збаўцы. Бо глянуў Бог на пакору сваёй слугі, і цяпер благаслаўляць мяне будуць усе пакаленні. Бо вялікае ўчыніў мне ўсемагутны, а імя яго святое, і міласэрнасць яго з пакалення ў пакаленне над тымі, хто яго баіцца. Паказаў моц сваёй правіцы, рассеяў тых, хто пыхлівы сэрцам, скінуў магутных з трона і узвысіў пакорных, добром галодных насыціў, а багатых ні з чым адправіў. Прыняў слугу свайго Ізраіля, памятаючы пра сваю міласэрнасць, як абяцаў бацькам нашым, Абрахаму і яго патомству навекі». Прабыла Марыя у Альжбеты каля 3 месяцаў і вярнулася ў свой дом. Гэта слова пана. Пахвалёны Jesús Христос. Сёння Касцёл Святы азначае вялікую урачыстасць. Урачыстасць небаўзяцця Найсвяцейшай Панны Марыі. І сёння будзем разважаць эту таямніцу, каб яшчэ больш ясна ўзгадаць, як моцна Бог любіць чалавека, як моцна Бог аказвае гэта нам праз сваю маці, праз Марыю. Непадалёк ад біблійнага горада Сідона знаходзіцца вядомая лібанская святыня Марыі. Паводле падання, калі Езус прыбыў у гэтую мясцовасць, Марыя суправаджала яго разам з іншымі жанчынамі. Сідон быў ханаанскім, паганскім горадам, зачыненым для ізраільцянак, таму Марыя не магла працягваць суправаджаць Езуса. Таму яна чакала у пячоры, у малітве і медытацыі вяртання свайго сына, яго вучняў.
І сёння гэта пячора стала месцам малітвы для першахрысціян, а пазней святыняй, чакаючай Панны Марыі. Сэрцам і пасланнем гэтай святыні з'яўляецца дэвіз «Маці Божая чакае нас». Лібанская святыня увасабляе сутнасць духоўнай прыгажосці Марыі. Яна – маці прыгожай любові з вялікім сэрцам, маці, якая чакае ўсіх з тугою і нецярпеннем побач са сваім сынам у доме Айца. Сённяшняе Евангелие гаворыць сярод іншага пра дом. Спачатку пра дом стрыечнай сястры Марыі Альжбеты. Марыя ўвайшла ў дом Захарыі і прывітала Альжбету, і евангеліст распавядае пра сустрэчу двух блізкіх жанчын. Гэта жанчыны, кожная з якіх носіць у сабе дзіця. Пладавітыя жанчыны, якія дазволілі каханню набыць канкрэтную форму ў іх жыцці. Эльжбета адказала на словы Марыі прыгожым прывітаннем: «Благословленная ты між жанчынамі і благословленный плод улоння твайго». Марыя ж бачыць, што Эльжбета слухае з дабрынёй, любоўю і верай, што яна цалкам разумее яе, а потым яна адкрывае свае пачуцці, якія раней стрымлівала і хавала. Дзякуючы пяшчотнаму і уважліваму сяброўству Альжбеты, яна адчувае сябе ўнутрана свабоднай, мае магчымасць выказаць свае перажыванні, даверыцца ім. І яна спявае магніфікат, выказваючы звонку ўсю радасць і ўдзячнасць, якая напоўніла яе сэрца. Сустрэча ў Эйн-Карем можа быць узорам для чалавечых сустрэч. Такія сустрэчы часта патрабуюць духоўнага шляху, каб дасягнуць сэрцаў іншых. Спачатку трэба, як Марыя, пакінуць свой дом, выйсці за межы сябе, пераадолець горы страху, трывогі, забарон і горы уласнай зоны камфорту, затым увайсці ў дом іншага і прывітаць яго. З павагай глядзіце на іх таямніцу, на тое, што ў іх унікальнае і непаўторнае. У прывітанні няма эгоістычнай мэты. Мы дазваляем іншаму быць сабой, мы вітаем яго і прымаем яго такім, якім ён сустракае нас. Сапраўдная сустрэча магчымая праз павагу і прызнанне ўзаемнай годнасці. Сапраўдная сустрэча вольная ад параўнання, асуджэння і прыніжэння. Яна усведамляе ўзаемную годнасць і поўныя павагі да таямніцы, як сустрэча паміж Марыяй і Эльжбетай. Сённяшняе Евангелие таксама гаворыць пра іншы дом. Яно заканчваецца словамі «Марыя вярнулася дадому». Гэтыя словы адлюстроўваюць сутнасць сённяшняга свята. Марыя вярнулася ў дом Айца. Пасля завяршэння свайго зямнога паломніцтва Марыя была ўзята з целам і душой на неба. Гэта свята нагадвае нам, што наша жыццё – гэта падарожжа ў дом Айца, пілігрымка. У сваёй аўтабіяграфіі адзін са святых, святы Ігнацый, называе сябе пілігрымам. Ён кажа, што падарожнічаў па Еўропе адзін і пешшу. Гэта паломніцтва было працай беднага пілігрыма, звязанай з абвяшчэннем Евангелля. Гэта быў таксама духоўны працэс, накіраваны на поўнае з'яднанне з Богам і знаходжанне яго ва ўсім. Паломніцтва святога Ігнацыя – гэта духоўны рост нават для містыкі. Нам падабаецца пускаць карані ў зямное жыццё. Быццам яно павінна доўжыцца вечна. Мы эмацыйна прывязваемся да іншых, без якіх, здаецца, не можам жыць. Па меры таго мы стареем, з'яўляюцца хваробы і недамаганні. Мы ўсё больш турбуемся пра заўтрашні дзень і баімся будучыні. З гадамі павялічваецца колькасць рэчаў, якія нам дарагія, кнігі, якімі мы сябе акружаем, абсталяванне, якім валодаем. У выніку мы становімся ўсё менш мабільнымі і менш гнуткімі. Замест таго, каб жыць
з валізкамі, давяраць Богу і клапаціцца пра Яго славу, мы баімся за сябе. Мы забываем, што наша радзіма знаходзіцца на нябёсах. Марыя спяшаецца служыць сваёй стрыечнай сястры Альжбеце. Марыя прыносіць Езуса Альжбеце, дзеліцца з ёю радасцю збаўлення. Яе жыццё на зямлі было жыццём, пражытым у цені Езуса, пагружанай у Езуса. На зямлі яна перажыла боль пакуты, ноч цемры і крыж. Яна перажыла змест штодзённых чалавечых пакут. Тым не менш, яна жыла гэтым штодзённым жыццём у цішыні і пакоры, у блізкасці з Богам, у веры і даверы. Сённяшняе свята нагадвае нам, што мы падарожнічаем да славы нябёсаў праз жыццёвыя цяжкасці. Часта мы думаем, што Бог чакае ад нас чагосьці вялікага, цудоўнага, узнёслага і чакаем патрэбнага часу, часам гадамі. Гэта пэўнае непаразуменне. Быццам пісьменнік хацеў напісаць цэлую кнігу за адзін момант, але за адзін момант можна напісаць толькі адно слова. Нічога больш. Усё наша жыццё – гэта напісанне адной кнігі, і кожны дзень гэта новая старонка. І нам не трэба чакаць момантаў вялікага натхнення. Мы павінны пісаць пра дабро, якое адбываецца кожны дзень. Гэта могуць быць самыя простыя рэчы. Мы падарожнічаем да нябёсаў праз зямлю, перадолеваючы горы цяжкасцей. Чалавек ідзе ў неба з стомленымі рукамі, з маршчынамі на твары, з крыжам паўсядзённага жыцця і шэрасцю дня, як Марыя, служачы іншым, прыносячы ім Езуса. У свята у небаўзяцця Маці Божай вядома ў народнай традыцыі як свята Маці Божай зельнай, Маці Божай зёлак. У нашых касцёлах мы благаславім кветкі, зеляніну, садавіну і збожжа. Падчас благаслаўлення мы молімся. А калі мы пакінем гэты свет, няхай Найсвяцейшая Панна Марыя, узнятая на неба, прадставіць нас, несучы ахопкі добрых спраў, Табе, найдасканалейшаму плоду зямлі, каб мы маглі заслужыць доступ да вечнага шчасця. Попросім Марію весці нас падчас нашага зямнога паломніцтва да дома Айца, а ў хвіліну смерці радасна праставіць нас Богу. Паслухаем таксама яе прывітанне, з якімі словамі яна звяртаецца да нас, якія пажаданні яна нам жадае, якія думкі нам натхняе, каб з гэтым усім мы сталі перад Богам з поўнымі рукамі добра, любові, духоўнай прыгажосці. Амен. Зараз вызнаем нашу веру, веру ў адзінага Бога, стварыцеля неба і зямлі, усяго бачнага і нябачнага, і ў адзінага Пана Езуса Христа, Сына Божага адзінароднага, Зайца народжанага, перад усімі векамі, Бога ад Бога, святло ад святла, Бога сапраўднага ад Бога сапраўднага, народжанага, а не створанага, адзінасутнага Айцу, праз якога ўсё сталася. Ён дзеля нас, людзей, і дзеля нашага збаўлення зышоў з неба і ўцелавіўся ад Духа Святога з Дзевы Марыі і стаўся чалавекам, укрыжаваны таксама за нас пры Понскім Пілаце, быў замучаны і пахаваны, і на трэці дзень уваскрос паводле Пісання, і ўзышоў на неба, сядзіць праваруч Айца, і зноў прыйдзе ў хвале судзіць жывых і памерлых, і яго валадарству не будзе канца.
веру у Духа Святого, Пана и Животворцу, який з Отця і Сина походить, належить поклонение и хвала, У день, коли Костел радуется хвале в небовзятельной Святейшей Панны Марии, праз ее заступництво скируем наши просьбы до Бога, Отца Всемогутного. Молимся за всех детей Костела, как их оживляла надея на сустречу с Богородицей у Христовом володарстве. Тебе просим. Молимся за святого Отца, как Мария, Мать Костела, выпросила для его щедрые небесные дары. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Молимся за покликаних до Божої служби, щоб яни, усведомляючи велич свого покликання, приносили плен, годний гэтага великого дару. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Молимся за детей, молодь, дорослых и старелых, щоб яны памятали про свое покликання до вечного счастья в небе. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Просим Бога, щоб Ён благословил плен земли и працу людских рук на користь усяго человечества. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Молимся за нас, присутных на этой святой мши, как мы доверились заступницу нашей Небесной Мати. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Молимся в интенции этой святой мши, просячи о Божье благословение, опеку Мати Божией, здоровья для Леониды в день народжения. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Молимся за всех наших добродеев, охвяродавцев, за всех вас, как добрый Бог одудячил вам за вашу охвярность, за вашу працу. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Молимся в супокое у свете закончения войны. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Молимся за вязнів, как Бог давал им моц, силу и мацову у веры. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Усемогутный вечный Боже, Ты взял на святейшую Панну с телом и душою до неба. Прими наши молитвы и прозея заступництво, дари нас свою лаской, праз Христа Пана нашего. Аминь. Хай нас отулить ласка Твоя, докранися, Дух Святый до нас, хай нас отулить ласка Твоя. Ласка Твоя, докранися, Дух Святый до нас, хай нас отулить ласка Твоя.
Молитесь, братья и сестры, как мою и вашу ахвяру принял Бог Отец Всемогутный. Няхай Пан Бог прийме ахвяру з рук Твоих на прославление и хвалу ім'я Своего, а так само на користь нам и всему костелу святому. Пане наш Боже, нехай вознесется до Тебя ахвяра нашей отданости. Про заступництво небовзятой Панны Марии запали в наших сердцах огонь любови, как мы заўсёды імкнулись до Тебе, праз Христа Пана нашего. Пан з вами. И с Духом Твоим. Угору серце. Узносим их до Подякуєм Пану Богу нашому. Годно это несправедливо. Справді годно это и справедливо, слушно и збагавенно, как мы заўсёды и всюды Тебе складали подяку. Пане святый Ойче, усемогутный вечный Боже, праз Христа Пана нашего. У этот день Ты взял на небо Мати Твоего Сына. Яна стала початком и образом Костела у хвале, а для Божого люду криницею сутешения и надеи на Его земным шляху. Бо по Твоей воле была захованная нетленной Панна, от якой цудовным чином принял тело и народился Твой Сын, дав за усялякого життя. Тому разом с хорами ангелов мы прославляем Тебе с радостью ускликаючи. Святый, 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 Бог всемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей. Хосанна на вышинях, благословленный Той, кто приходит у имя. Хосанна на вышинях. Сапраўды, Боже, Ты святы и справедливо хвалит Тебе усё Твое створение. Бо про Сына Твоего, Пана нашего Иисуса Христа, действенную моцию Духа Святого Ты все оживляешь и освячаешь, и неспынно сбираешь народ свой, как от усходу солнца и до заходу складал имени Твоему чистую ахвяру. Тому покорно молим Тебя, Пане, освяти моцию Духа Твоего гэтыя дары, якія мы принесли Тебе на ахвяру, каб сталіся яны телом и кровью Сына Твоего, нашего Пана Иисуса Христа, які нам наказал здійснять гэтую таямницу. Бо Ён у тую ночь, калі быў выдадзены, узял хлеб и подяку Тебе складаючы ламаў и благословил и раздавал своим вучням, кажучы: «Бярыце и ешьте з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдано».
Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх і падзяку табе складаючы благаславіў і падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обвещаем смерть Твою полезную, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего прыся хвали. Пане, успоминаючи збавчую муку Твайго Сына, а таксама на Яго цудоўнае ўваскрасенне ў неба ўшэсця і чакаючы Яго другога прыйсця, з падзякаю складаем Табе гэтую жывую і святую ахвяру. Узглянь, просім, на дар Твайго касцёла і прыні яго як ахвяру, якой Ты пажадаў быць уміласціўлены. Дазволь, каб мы, узмоцненыя целам і крывёю Твайго Сына, напоўненыя Духам Яго святым, сталі адным целам і адным Духам у Христе. Няхай Ён сам учыніць нас вечным дарам для Цябе, каб мы змаглі атрымаць спадчыну з выбраннікамі Тваімі, найперш Найсвяцейшай Паннай Багародзіцай Марыяй, са святымі апосталамі Тваімі і слаўнымі мучанікамі і ўсімі святымі, праз заступніцтва якіх мы спадзяёмся на Тваю нястомную дапамогу. Просім Цябе, Пане, нахай гэта ахвяра нашага паяднання прынясе ўсяму свету супакой і збаўленне. Будь ласкавы умацаваць у веры і любові касцёл Твой, які пілігрымуе на зямлі, са слугой Тваім папам нашым Львом, біскупам нашым Юзафам і ўсімі біскупамі, ўсім духавенствам і ўсім народам Табою адкупленым. Будь міласцівы да просьбаў гэтай сям'і, якая па Тваёй волі стаіць перад Табою. О добры Ойча, ласкава з'яднай з сабою рассеяных па свеце дзяцей Тваіх, нашых памерлых братоў і сясцёр і ўсіх, хто ў ласцы Тваёй адышоў з гэтага свету. Міласціва прымі ў валадарства Тваё, дзе і мы спадзяёмся быць, каб разам з імі заўсёды радавацца Тваёй хвале. Праз Хрыста нашага Пана, праз якога адораваеш свет усялякімі дабротамі. Праз Христа, з Христом і ў Христе, Табе, Божа Ойча всемагутны, у єдності Духа Святого, уся пашана і хвала, праз усе веки вечные. Амен. Молимся до Отца Небесного, як нас навучив Єсус Христос. Отче наш, который есть у небе, святится имя Твое, приди благодатство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, яки мы отпускаем виноватым нашим. И не вводь нас в спокусу, а избавь нас от зла. Просим Тебе, Пане, збав нас от усього злога, дай ласкаво супокою дні наші, да поможи нам у милосердности Твоей,
каб мы были заўсёды вольны ад граху і захаваны ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця збаўцы нашага Езуса Христа. Бо Твое владарство и мощь и хвала навеки. Пане Езу Христе, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам, просим, не зважай на грехи наши, а на веру Костела Твоего, и будь ласкавый згодно с Твоей волей, а дарить его супокоем и едностью, яки живешь и владаришь на веки вечные. Аминь. Супокой Пана, нехай завсёды буде з вами. И с Духом Твоим. Передайте ближнему знак супокою. Спокою всім нам, Боже, спокою всім нам, доброзичливо руки потиснем соседям, всем усмехнемся, будем навек собрани, Бог помеж нами, Бог между всеми нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, подари нам спокоєм. Ось баранок Божий, ось той, хто бере на себе грехи світу, благословленные, покликанные на вечеру ягоною. Судная заранка наша спомнения, владарка неба, у короне зор, вот без славы вечной нас до светла веди, своего славления снова.
истину могутных стронах, и услыши покорных. Судная заранка нашего избавления, владарка неба, укроение зор. Вот из славы вечной нас до святла своего славления словом сердце обуди. Добром голодных насыти, а богатым нищим отправил. Принял своего слугу Израиля, памятаючи про свою милосердность. Судная заранка нашего избавления, владарка неба, укроение зор. Вот блеск славы вечной нас до святла веди, своего славления словом сердце обуди. Як обетовал батькам нашим, Аврааму и его потомству навеки, хвала Отцу и Сыну и Духу Святому, як было сотворено, теперь всюду и на веки вечные. Амен. Судная заранка нашего избавления, владарка неба, укроение зор. Бог блеск славы вечной нас до святла веди, своего славления словом сердце обуди. Молимся. Милосердный Боже, мы с радостью приняли наисвятейший сакрамент, який дає збавлення. Просим Тебе, как про заступництво Наисвятейшей Панны Марии в небо взятой, мы могли досягнуть хвалы у воскрешения праз Христа Пана нашего. Присядьте на хвилинку. Сьогодні ми означаємо урочистість Маті Божої, небовзяття. Перша, якою Бог узяв до себе з тілом і душою, ми стоїмо у черзі. Бо ведаємо, що життя часове, але це життя шмат чого вимагає від нас. Вимагає висілку, праці, молитви, каб ми були тими сапраўднымі дзецьмі Божымі. Калі мы узгадываем жыццё Марыі, то ад самага дзяцінства мы заўважаем, што яна верная Богу. Прысяга чысціні. То абвяшчэнне анёлам Габрыэлем, што станецца маці. Моцная вера ў слова
Божая. Моцны давер Богу праз усё жыццё. Першы цуд учинены на просьбу Марыі ў Кане Галілейскай, каб людзі весяліліся. Знак таго, што Марыя дзеля таго, каб мы мелі радасць у жыцці з таго, што мы так блізка Пана. І тое выпрабаванне, калі меч пранікае яе душу пад крыжом. І ўсё гэта дзеля таго, каб мець тую радасць быць узятай у неба. У праваслаўнай царкве гэта свята называецца Успение Марыі. Сапраўды, не смерць, а успение. Яна заснула і была узята. Яна не скаштавала тых цярпенняў смерці, яна была з целам і душою узята да неба. І няхай жа наш удзел так лічны, шматлікі ў гэтай святой імшы будзе знакам нашай моцнай веры у заступніцтва Маці Божай. Яна ахінае нас плашчом сваёй апекі ў кожную хвіліну, нават тады, калі мы не спадзяваемся. Нават тады, калі мы адчуваем, што мы самі, адчуваем, што Бог нас пакінуў. Не, Бог нас не пакідае, тым больш Маці Нябесная нас не пакінет ніколі. І з гэтага ёсць радасць. Заўсёды да яе можам звярнуцца ў малітве, ў просьбе, звярнуцца з падзякай, падзяліцца з ёй сваім жыццём, і сапраўды яна падскажа нам, як захавацца ў тую або іншую хвіліну. Дзякуем сёння Богу за такую цудоўную маці, за гэты цудоўны дзень, за гэты дзень падзякі, за тое, што мы атрымліваем з пладоў зямлі, за тое, што Бог дае нам жыццё, дае нам магчымасць радавацца, дае нам магчымасць жыць. Іншую раз усіх вас з гэтым святам і хацеў бы падзякаваць усім тым, хто рыхтаваліся да гэтага свята, хто рабіў гэтыя дэкарацыі. Хацеў вельмі падзякаваць таксама за спеў. Сёння вы ўсе цудоўна спявалі. Не толькі хор, але вы таксама ўсе удзельнічалі, убачылі экран, так? Ёсць словы і можна спяваць. Дзякую вам, бо сапраўды, калі толькі адзін хор спявае, прыгожа, але прыгожа тады, калі спяваюць усе. Можа, мы не ўмеем спяваць хтосьці, кажа, што мядзведь на вуха наступіў, але я стараюся і імкнуся, бо няма нейкай прыдзелу дасканаласці. Надо імкнуцца да гэтага. Дзякую вам за прыгожыя спевы сёння на хвалу Марыі. Дзякую таксама, хто арганізоўваў сёння кірмаш. Ведаеце, трэба на кірмаш пайсці і штосьці набыць, хоць самае маленькае, каб кірмаш адбыўся наступны раз, каб людзі хацелі прыязджаць і больш, і больш, і больш. Гэта не абавязак, але просьба. Таксама зараз адбудзецца пасвячэнне абраза у небаўзяцця Маці Божай. Абраз гэты напісаны копія спадаром Кандрусевічам Паўлам, і гэта копія абраза, які знаходзіцца у капелле Цезарі Санта-Марія дем Пополя у Рыме. А абраз называецца «У небаўзяцце Найсвяцейшай Панны Марыі». Таксама пасля пасвячэння абраза будуць благаслаўленыя ўсе нашыя дары, якія мы прынеслі, таксама дары, якія ёсць там на кірмашы, і таксама будзе пасвечаны той намёт, той, як он называецца? Тое, што пабудавана, дзе мы собираемся разам на вес. І таксама будзе пасвечаны гэты хлеб. Хлеб, які спечаны з зерня гэтага года, паспелі, і спечаны ён у глыбокім. Кожны зможа атрымаць, будзе на вуліцы, там ён будзе рэзацца і пакаштаваць, з сабой узяць. Я думаю, хопіць усім. Ён 17 кілаграм, такая маленькая булачка. Вось. Яшчэ раз усіх вас віншую. Зараз пасвячэнне абраза, потым благаслаўленне усіх нашых
дароў прыроды, збожжа, садавіны, гародніны, потым працэсія да кірмаша, і там будзе рэзацца хлеб, і там можна будзе ўзяць, і можна што-небудзь набыць на кірмашы. Са святам вас! Молимся. Усемагутны вечны Божа, мы праслаўляем Цябе, бо Ты учыніў вялікае Найсвяцейшай Багародзіцы Панне Марыі, выбраўшы яе на маці Твайго ўмілаванага Сына і нашага Збаўцы. Яна, благаслаўлёная між жанчынамі, поверила, што споўняцца словы, сказаныя ёй Панам. Благаславі гэты абраз. Каб ён нагадаваў нам, што Марыя, маці Збаўцы, атуляе нас мацярынскай апекай і падтрымлівае на шляху да вечнай айчыны. Дапамажы нам, наследуючы прыклад, верна захоўваць Твоё Слово і праведным жыццём прыводзіць да Хрыста нашых бліжніх, які жыве і валадарыць на векі вечныя. Аминь. Мария, пригожа Пана, Маті Збавці і наша Маті, Ти нам допоможи, а лихоця нас бережи. Мария, пригожа Пана, Маті Збавці і наша Маті, Ти нам допоможи, а лихоця нас бережи. Мы з удзячнасцю прынеслі ў дом Божий плады нашай працы ў полі, на агародзе, ў садзе, кветкі і зёлкі, каб праз заступніцтва Свяцейшай Багародзіцы праставіць іх Богу. Пане наш Божа, Ты ўсім сваім стварэнням даеш ежу і загадваеш расці пладам, кветкам, траве і збожжу, каб яны служылі спажыткам і лекам для людзей і жывёлы. У Табе, Пане, крыніца жыцця. Дзякуючы Табе, усё зелянее, цвіце, прыносіць плён у адпаведны час. Просім Цябе, благаславі прынесеныя Табе плады гэтага года, збожжа, садавіну і гародніну, зёлкі і кветкі, каб яны служылі здароўю людзей і жывёлы. Адары сваю ласку і ўсіх, хто іх сеяў, садзіў, вырошчваў і збіраў, а таксама тых, хто будзе іх спажываць. Навучы нас з удзячнасцю дзяліцца атрыманымі ад Цябе дарамі, а калі будзем адыходзіць з гэтага свету, няхай нас, якія будзем несці багатыя плады сваіх добрых учынкаў, прывядзе да Цябе Найсвяцейшая Панна Марыя, самы дасканалы плод зямлі, каб мы сталі удзельнікамі Тваёй вечнай хвалы, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Аминь. Мария, пригожа Пана, Маті Збавці і наша Маті, Ти нам допоможи, а лихоця в нас бережи. Мария, пригожа Пана,
Ты нам допоможи, одлікоця в нас бережи. Я ще раз усіх зі святом. Запрошую після благословення на кірмаш. А ще буде свята імша у 13:30. Відбудеться шлюб. 4-й в этом году в нашей парафии. Примите Божие благословение. Пан с вами. И с Духом Твоим. Нехай вас благословит Бог Всемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Идите в спокое Христа. На место. Дякуєм Богу. Королева анёлов, узаславской святыми, умацуй нашу веру Тебе. Хай же мужными будем, хай же будем святыми, хай спокой поміж нами живе. Молися за нас, барани и ратуй, матуля найлепшая, ты між матуль. Молися за нас, барани и ратуй, матуля найлепшая, ты між матуль.
Нехай вас благословить Богородный, Отец и Сын и Дух Святый. Аминь.
А туди. Одно читання, псальм і алілюя. Псальм сьогоднішнього дня.
В ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Amen. Пан з вами. И с Духом Твоим. Дорогие браты и сестры, мы с радостью собрались у доме Пана, коли присутные тут Даниил и Анна збираються заснаваць свою сям'ю. Гэты момент для іх асабліва важны, таму з любоўю ў сэрцы, у сяброўскай згодзе і братняй еднасці шчыра будзем маліцца за іх. Разам з імі будзем уважліва слухаць Божае Слова, якое Бог прамовіць да нас сёння, а затым разам за святым касцёлам праз Хрыста нашага Пана пакорна будзем прасіць Бога Айца, каб гэтых слугаў сваіх, якія заключаць сужанства, Ён ласкава прыняў, благаславіў і паяднаў назаўжды. Молимся. Выслухай, Пане, наши покорные просьбы и отули свою опекою суженства, якое Ты установил для помножения человечего роду, каб союз, який заключается по Твоей воле, с Твоею допомогою был тривалым и непорывным, праз Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який с Тобою живе и володарить у едности Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Amen. Можно сесть. Чытанне кнігі Апакаліпсіса святого апостола Яна. Адчынілася святыня Бога ў небе, і з'явіўся каўчэг яго запавету ў святыні ягонай. І вялікі знак з'явіўся ў небе. Жанчына, апранутая ў сонца і месяц пад ступнямі ног яе, а над яе галавой вянец з 12 зорак. І яна была цяжарная, і крычала ад болю і пакут парадзіхі. І з'явіўся другі знак у небе. Вось вялікі вогненны цмок з 7 галавамі і 10 рагамі, а над галавой яго 7 дыядэм. І хвост ягоны змятае траціну зорак нябесных і кідае іх на зямлю. І стаў цмок перад жанчынаю, якая павінна была нарадзіць, каб пажэрці дзіця, як толькі народзіць. І нарадзіла яна дзіця мужчынскага полу, якое павінна было пасвіць усе народы жалезным жазлом. І дзіцё было забрана ад яе да Бога і да ягонага трону. Жанчына ўцякла ў пустыню, дзе ёй было падрыхтавана месца Бога. І пачуў я голас моцны, які казаў у небе: «Цяпер настала збаўленне, сіла і валадаранне нашага, і ўлада Христа яго». Гэта слова. Дякуем Пану Богу. Королева стала, праворуч тебе. Королева стала, праворуч тебе. Королева стала, праворуч тебе. Пригоженная золотом сафиру, королева стала, праворуч тебе. Погляди, дочка, послухай і схилі своє вуха. Забудь народ свой, дом твоего отца. Король прагне твоей пригожости,
Бо он твой пан, поклонися ему. Королева стала праворуч тебе. Полная слава выходит дочка короля. Оденье вышито золотом. У вышитым оденье ведут ей до короля. За ёю дівчати, сябровки яе уваходять до яго. Королева стала праворуч тебе. Ведуть их з радостю і у захапленні. Уваходять яны ў каралеўскі палац. Замест тайцоў твоих будуть твои сыны. Ты установишь их валадарамі по всей землі. Королева стала праворуч тебе. Аллилуйя, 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 Мария узята на небо, радуются хоры анёла. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пан з вами. И с Духом Твоим. Читание Святого Евангелия поводле Матвея. Хвала Тебе, Пане. У той час Єсус сказав своїм учням: «Не кожний, хто каже мне, Пане, Пане, увойде в небесне владарство, але той, хто виконує волю Отця Моєго, який в небесах. Кожний, хто слухає гэтыя словы Мае і виконує їх, буде подобний до чоловіка розумного, який побудував свой дом на скале. І пайшов дождь, і разлилися реки, і позьмули вятри, і ударили у дом той, і ён не упав, бо поставлений був на скале». Гэта слово Пана. Хвала Тебе, Христе. Присядьте на хвилинку. Сегодня у такі величный день урачыстасці ў небаўзяцця Найсвяцейшай Панны Марыі яшчэ ёсць одна урачыстасць. Урачыстасць, калі тут прысутныя Даніил і Анна праз некалькі хвілін, кажучы словы шлюбнай прысягі, стануцца мужам і жонкай. Стануцца тымі, каго Бог злучыць на ўсё жыццё. Дзякуем сёння Богу за гэты цудоўны дзень. А для вас, дарагія Даніил і Анна, хацеў бы узгадаць пра ваши абавязкі, якія вас чакаюць у далейшым жыцці. Напэўна, мы добра ведаем свае правы. Я маю права на тое альбо на іншае, а калі даходзіць
пытанне пра абавязкі, што я абавязаны, а ў вас мяняецца жыццё. Вы атрымліваеце іншы статус жыцця, вы распачынаеце новы этап жыцця і нараджаюць новыя абавязкі. Па-першае, першы абавязак – гэта кахаць адзін аднаго. Неаднойчы вы чулі і казалі адзін аднаму: «Я цябе кахаю». Але што крыецца за гэтым словам? Што азначае слова «любіць», «кахаць»? Прыгожае слово, правда? Прыемна яго чуць. А што яно азначае? Паглядзіце, нам направа ёсць крыж, на якім змешчана цела Езуса Хрыста. Ён палюбіў усіх нас аж да смерці. Ахвяра на крыжы. Сапраўднае каханне, любоў – гэта ахвяра. Ахвяра аднаго дзеля другога. Нават у дробных рэчах, у адносінах, у тым, што я шукаю заўсёды паяднання, у тым, што я так кахаю, што не магу пакрыўдзіць, што не магу пярэчыць, што не магу сказаць нешта супраць. Настолькі кахаю. А тым больш, калі патрэба, то аж кахаю аж да крыві. Старайце, каб ваше жыццё было каханнем службы. Служыць адзін аднаму. Старэйшыя скажуць, так і вы таксама, напэўна, дасведчвалі, няма аднолькавых людзей. Усе людзі розныя. Розныя характары, розныя нейкія прызвычаенні. І чалавек па-рознаму захоўваецца. Але гэта не азначае, што гэта разніца павінна быць дрэннай. У разнастайнасці ёсць прыгажосць. Прадстаўце, што ўсе людзі аднолькавыя. Маюць аднолькавы характар, аднолькавы выгляд, аднолькавыя эмоцыі, аднолькава размаўляюць, аднолькава спяваюць. Як было б сумна, правда? Усе аднолькавыя. А менавіта ў тым, што ўсе розныя, гэта не кажуць аб тым, што трэба спрачацца, трэба ўсё. Трэба заўсёды шукаць паяднання і шукаць кампрамісу. Напэўна, будуць нейкія непагаджэння. Я хачу так, я хачу, каб гэта было залатое, я хачу, каб было срэбнае. І то добрае, і то добрае. Але трэба заўсёды шукаць паяднання. Трэба не баяцца, если часам пакрыўдзіў, прасіць прабачэння першаму, працягваць руку прымірэння. Бо жыццё – гэта не сужанскае жыццё, гэта не нешта зруйнаваць, а гэта пабудаваць. Нехта добра параўнаў сужанскае жыццё з будаваннем мастоў. Толькі будаванне моста з двух берагоў. Ведаеце, гэтыя масты могуць разысціся, а трэба так будаваць, каб яны сышліся. Будаваць у той адзінай мэтай, любіць, служыць, дапамагаць, каб кожнага дня ўстаю і будую той мост паяднання. Старайцеся гэтыя масты будаваць якасна, каб яны не разваліваліся. І той падтрымкай у будаванні мастоў, у будаванні жыцця з'яўляецца Езус Христос. З'яўляецца малітва. Як жа цудоўна, калі ў сям'і ёсць супольная малітва. Спытаюся вас, тут прысутных, можете адказаць самі сабе, у голас і рукі паднімаць не трэба. У вас у сям'і малітва ёсць? Супольная. Калі тата, мама, а потым дзеці разам моляцца. І ў гэтым вы губляеце вельмі шмат. Супольная малітва – гэта паяднанне, гэта... Усе мы хочам жыць у супольнасці, у радасці, у супакоі. Няма малітвы. Вельмі часта гэта бывае пазорны супакой, які будуюць на нечым іншым. А калі я будую свой супакой і паяднанне, сваю любоў на малітве, калі ў маім жыцці ёсць Езус, то сапраўдная любоў, якая валодае намі, якая кіруе намі, якая дае энергію, радасць. Я казаў вам на занятках, што
ёсць такі треугольнік. Муж, жонка і дзеткі, так, і дзіцё. Если нема Бога в этом триконте, муж, жонка и дитё, то семья вельми слабая. Мама, кахая, это натурально, больше дитё, чем мужа. Так? А где муж деваться? Что робить? Калі ёсць Бог, Ён дазваляе кахаць дзіцё не менш, чым мужа, і мужу кахаць жонку і дзіцё таксама. Ёсць тая моц і сіла, тая мудрасць, якая павінна быць у сям'і. Для гэтага хай у вашым жыцці будзе заўсёды Бог. Дазваляйце яму дзейнічаць. Цудоўна, калі ў вашай сям'і, у вашым памяшканні будзе крыж. Часам кажуць, што павесіць? Які абраз? Крыжык. Может, не такі вялікі, меншы. Крыжык, які будзе нагадваць пра сённяшні дзень, будзе нагадваць пра тую ахвярную любоў, будзе нагадваць пра жыццё, якое павінна быць у службе. Бог благословляе ў дзецях. Гэта вялікая адказнасць выхаваць. Вашы бацькі радуюцца сёння з вас, што выхавалі такіх прыгожых, цудоўных, добрых и по характеру, и по жыццю дзяцей, так? Ёсць радасць. Сколько яна каштавала? Не ў грашах, не. А у вашым жыцці з дзяцінства, калі яны нарадзіліся, колькі трэба было неспаных начэй, колькі было трэба часам і злосці нават было, чаго хтосьці плачыць, а хтосьці не. Ведаеце, гэта тое, што я кажу, што корань горкі, але плод салодкі. Выхаванне дзяцей патрабуе высілку, працы. І, ведаеце, заўсёды ўсім кажу, што дзіцё, і па сабе ведаю, падобнае да такога, як губка. Усе трымалі мы на кухні губку і мылі начынне, правда? Если вода чистая, начинье чистое, то и губка напитывается той чистой водой. Если брудное, то мы это вытискаем, как было чистое, и чистой мыем, так? Дзіцё таксама, гэтая губка, оно набирае ўсё тое, што бачыць. Цудоўна, калі дзеці будуць бачыць у вас добрыя адносіны паміж вамі. Не спрэчкі, а толькі добро і любоў. Як тата любіць маму, як тата і мама любяць сваіх бацькоў. Іх адносіны, іх пашана да старэйшых, да жыцця, да прыроды, да таго, што маеце. І сапраўды гэтага дзіцё набірае добро, і як тая губка, а калі дарастае, вырастае, яно аддае гэта добро. Не аддае крыўду, не аддае пакрыўджаную жонку, пакрыўджанага мужа, а аддае тое, што бачыла тую любоў, прабачэнне. Ведаеце, словы павучаюць, а прыклад прыцягвае. Прыклад дае тое жыццё. Будьце тым добрым прыкладам малітвы, пабожнага жыцця, наведавання касцёла, царквы, каб дзеці бачылі. Выхоўваеце іх таксама ў веры, каб разам з тымі словамі мама, тата, ужо гэта дзіцё пачынала разумець і бачыць Бога. Бо Божая школа Бога, школа пра збаўленне, гэта першая школа, это сям'я. Вы вучыце. Будзе дрэнна тады, калі жыццю пачнець вучыць вуліца. Сябры, тыя, з кім сустракаюцца вашыя дзеці. Ведаеце, мы думаем, там пазней. Не. Можа быць, пазней, позна. Старайце даваць самае лепшае дзяцінства, каб это было у дзяцей у крыві, у жыцці, каб это дзіцё жыло гэтым. Што яшчэ вам сказаць? Можна вельмі шмат казаць. Адкрыць Святое Пісанне, адкрыць эту вот кнігу і казаць, бо, жыць намного цяжэй, але калі ты жывеш згодна з сумленнем, то жывеш у радасці і жыццё лёгкае. А калі ў цябе яшчэ ёсць у жыцці Бог,
и ты практикуешь молитву, обовязки христианские, то намного легче жить. Будьте щиры один перед одним и будьте щиры перед Богом. Не бойтесь и не шкодуйте размовы один одному, и с Богом размовляйте, делитесь, кажите. Бо вы повинны жить один одним. Сегодня все молятся за вас так, как умеют. Так? Просить Бога, каб Бог благословил, каб Бог вел про життя. И нехай же Бог буде вашим поводыром. А сённяшні дзень, калі Маці Божая узышла на неба і расчыняе для нас брамы неба, будуць для вас таксама вялікай радасцю і упрыгожваюць усіх вас вашу урачыстасць. Амен. Зараз усе ўстанем і распачнецца сакрамент суженства, сакрамент, который уделяют один одному суженки, святар только благословляет. Остальные сакраменты святар уделяет, а этот сакрамент уделяется самими суженками. Даниил сакрамент суженства уделить Анне, а Анна уделить его Даниилу. Умилование. Вы пришли у святыню, каб Пан Бог перед святаром и супольностью костела змацаваў святой печатью ваше жадание заключить суженство. Христос щедро благословляя вашу суженскую любовь, вас, освященных святым Христом, одоровая и умацовывая особливым сакраментом, как вы были верные один одному и приняли іншие суженские обовязки. Тому перед обличием Костела питаюся про ваш намер. Даниил и Анна, чи вы пришли сюда добровольно, каб свободно и со щирым сердцем заключить суженство? Ці готовы вы, будучи у суженстве, любить и шановать один одного усё свое жыццё? Ці готовы вы з любов'ю прынять от Бога дзяцей и выхоўваць их згодна з вучэннем Христа и Яго Костела? Зараз просим Духа Святого освятить этот союз и уделить нареченным ласку вытрывалости, нехай ихняя любовь станет знаком любови Христа и Костела. Прийди, Створитель, Дух Святый, наведай верников своих, наполни лаской свышини сердце, что створаны Тобой, названы Утешителем, Ты наивысший Богодар, життя криниця и любовь, и узмацнение наших душ. Ты спосылаешь всем даров, бо маешь силу от Отца, просына обязаны нам, Ты множество мова промовлял. Своёю лаской освяти сердце и разум нашия, и сердце нам оздорови, и наши цноты узмацняй. Ты злого духа отгони и с упокоем одари, завсёды за собой веди и пробачение грешным дай. Дай простя бегайца познай.
шлях до сына покажи, ты дух любови их двоих, верим Тебе во все часы. Богу Отцу хвала завжди, і Сину воскреслому, Утешителю Тебе, хвала на вечные веки. Амен. Толькі вы збіраецеся заключыць святы сужанскі саюз, падайце адзін аднаму правую руку і выкажыце перад абліччам Бога і яго касцёлам сваю згоду. Я Даниил. У тебя Анна. Тебе за жонку. Царь. Будет тебе верность. Счастье и несчастье. Здоровье и хворь. Самолюбить. Плать тебе. Во все дни життя моего. А в этом да поможет мне Богу всемогу. Троица. Все святые. Бог злучив, чоловік нехай не разлучає. Заключенное вами суженство авторитетом католического костела я подтверждаю и благословляю.
збавцы і наша маці, Ты нам дапамажы, ад ліхоця ў нас беражы. Марыя, пригожа Панна, Маці збавцы і наша маці, Ты нам дапамажы, ад ліхоця ў нас беражы. Мария, пригожа Панна, Маті збавці і наша маті, Ти нам допоможи, ад ліхоця у нас бережи. Молитесь, братья и сестры, как мою и вашу ахвяру принял Бог, Отец Всемогутный. На прославление и хвалу имя Своего, а так само на користь нам и всему костелу святому. Пане наш Боже, прими ахвярные дары, якие мы складаем за это молодое суженство и заховаю их Твоих слугов, что от Тебе узяло початок праз Христа Пана нашего. Амен. Пан с вами и с Духом Твоим, угору сердце, Узносим их до Пана. подякуем Пану Богу нашему. Годно это и справедливо. Сапраўды годна і справядліва, слушна і збавенна, каб мы, Святы Ойче, заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку праз умілаванага Сына Твайго Езуса Христа. Бо ў ім Ты заключыў новы запавет і з Тваім народам, каб ён, адкуплены праз таямніцу сваёй смерці і з мёртвых паўстання Твайго Сына, атрымаў удзел у яго боскім жыцці і спадчыны яго хвалы ў небе. Таму Ты выявіў шчодрую ласку Христа у шлюбе мужчыны і жанчыны, каб гэты сакрамент уводзіў нас у невымоўныя планы Тваёй любові. Таму з анёламі і ўсімі святымі праслаўляем Цябе, безупынна усклікаючы. Святый, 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 Пан Бог всемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей. Госанна на вышинях, благословленный той, кто приходит у имя Пана. Госанна на вышинях. Сапраўды, Боже, Ты святы, крыніца ўсялякай святасці. Таму просім Цябе, асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Христа. Ён, калі добравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана».
Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў тая падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обвещаем смерть Твою, Пане Иису, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего престя в хвале. Успоминаючи смерть і з мертвых паўстання Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой рассеяны па ўсім свеце. Удасканал яго ў любові разам з папам нашым Львом, біскупам нашым Юзафам і ўсім духавенствам. Памятай пра слугаў Тваіх, Данііла і Анну, якіх Ты пажадаў правесці да дня шлюбу, каб з Тваёй ласкі яны заўсёды трывалі ў супакоі і ўзаемнай любові. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў Тваёй ласцы адышоў з гэтага свету. Дазволь ім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святымі апосталамі і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго Езуса Хрыста. Праз Христа, с Христом и в Христе, Табе, Боже, Ойче всемогутный, у едности Духа Святого, уся пошана и хвала, праз усе веки вечные. Амен. Молимся до Отца Небесного, як нас навучил Иисус Христос. Отче наш, который есть в небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, яко в небе так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, яки мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, але избав нас от злого. Просим Тебе, Пане, збав нас от усього злога, дай ласкаво супокою дні наші, допоможи нам у милосердности Твоей, каб мы были заўсёды вольны от граху и захованные от усялякого неспокою, чакали исполнения счастливой надеи и прийстя Збавцы нашего Иисуса Христа. Бо Твое владарство и моц и хвала навеки. Зараз Даниил, Анна стоит. Боже, Ты моцою сваёй из нічога стварыў усё і установіў суладдзе на пачатку сусвету, а стварыўшы чалавека на сваё падабенства, даў мужчыне жанчыну як неад'емную дапамогу, каб яны былі адным целам. Ты нас навучыў, што гэтае адзінства Табой устаноўленае ніколі не можа быць разарванае. Боже, Ты учыніў саюз мужчыны і жанчыны такою вялікаю і святою таямніцаю,
что суженская супольность – это образ союза Христа с Костелом. Боже, по Твоей воле жонка злучается с мужем, а их союз, установленный на початку человечества, отрымал от Тебе такое великое благословление, что его не знищили ни першородный грех, ни кара потопу. Глянь з любов'ю на Твоих слугов, які заключили суженский союз, а Тебе просят Твоего благословления. Спашти на их ласку Духа Святого, каб Твою любовь, якую Ты наполнил их сердце, яны верно заховывали у суженским союзе. А дары слугу Твою Анну, ласкою любові і супокою. Научи істи шляхом святых жанчин, хвалу яких обещає Святое Писание. Глянь так само на ее мужа Даниила, каб ставился да ей с довером и сапраўдной пашанай, каб признавал ее ровность у супольным житті и покликані до ласки. Нехай любите ее такой любовью, якой Христос любит свой костел. Просим Тебя, Боже, учени, каб яны вытривали у веры и жили поводле Твоих заповедей. Нехай верные один одному заховывают в супольным житті чистиню звичаев и черпаючи силы из Евангелия, для всех будут добрыми свідками Христа. Нехай радуются детям, нехай будут для их добрыми батьками и нехай дочекаются внуков. Учини так само, каб доживши до старости, яны перейшли до життя благословленных у Володарстве Небесным. Праз Христа, Пана нашего. Амин. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грехи наши, але на веру Костела Твоего, и будь ласкавый згодно с Твоей волей одарить его супокоем и едностью, які живеш и володариш на веки вечные. Амин. Супокой Пана, нехай завсюди буде з вами. Передайте один одному поцелунок супокою. Спокою всім нам, Боже, спокою всім нам, доброзичливо руки потиснем сусідям, всім усміхнемся, будем навек собрами. Бог поміж нами, Бог між усіми нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, одари нас супокоєм. Ось баранок Божий, ось той, хто бере на себе грехи світу, благословленные, покликанные на вечеру ягоную. Пане, я не вартий, каб Ты увайшов на меня, а скажи только слово, и будет оздоровлена душа моя. Судная заранка нашего збавлення, володарка неба у короне зор, вот блеск славы вечной нас до светла веди, своего славления словом сердце обуди. Величая душа моя Пана, и узрадовался дух мой Богу моим Збавцу. Бог глянув Бог на покору своей слуги,
І тепер благословлять мене будуть усе покоління. Судная заранка нашого збавлення, володарка неба у короне зор, вот блеск славы вечной нас до светла веди, своего славления словом сердце обуди. Бо великой учини мне всемогутный, а имя Его святое, и милосердность Его с поколения в поколение над теми, кто Его боится. Судная заранка нашего збавлення, володарка неба у короне зор, вот блеск славы вечной нас до светла веди, своего славления словом сердце обуди. Молимся. Пане ласкавый, прими, просим эту ахвяру от нас, Твоих слугов, от верных Тебе, Даниила и Анны, от всей семьи Твоей, якая молится за их до Твоей величи, як Ты дозволил им прийти до дня шлюбу, так дозволим тешиться жаданным потомством и одари их ласкаво долгим життем. Праз Христа Пана нашего. Амен. Дорогие Даниил и Анна, віншую вас з великой подеей в вашем житті, віншую ваших родных, близких. Будете шмат чуть розных слов, приемных слов сегодня, вшивання. Я жадаю вам Божого благословения. Бог найлепш ведае, что нам потребно. Мы часом можем жадать вельми шмат, а Бог дасть. Да нам буде хапать до той сапраўднай радости служителя життя. Нехай Бог вам благословляє. Прийміть зараз усе Божие благословлення. Пан з вами. И с Духом Твоим. Нехай вас благословить Бог всемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Амен. Идите в спокое Христа. Дякуєм Пану Богу. Вітай, Сорка Мара, Маті Збавці Бога, Пана найчистіша, брама неба добра. Ти, що привітана словом Габриеля, омацуй спокої, з
обславить, грешных отправи нам. Панна уславлена, приклад и покоры, избавленным от смерти, будь для нас узором. Дай житься нам чисто, шлях ли беспечный, Иисуса дай почить, медь им радость вечна. Бог Отец хай будет Сыном прославленный, и сопольно с Духом Божьим улюбленный. Дякуєм Тобі, Боже наш, бо Ти єсть добрий. Дякуєм Тобі, Пане, алілуя. Дякуєм Тобі, Єзу, за любов Твою святую. Дякуєм Тобі,